Пассажиры, готовьтесь к выходу. Добрались без происшествий. Эти пещеры — единственный известный путь в долину Шороха. Надеюсь, дорогу запомнил, потому как я тебя здесь ждать не собираюсь. Значит так, Борода вкратце обрисовал мне, зачем ты здесь. Дам тебе небольшой совет. Тут неподалеку есть лагерь сталкеров. Так вот, за главного там бывший долговец, Мутным кличут. Спроси у него. Если уж кто в долину пришел, мимо его лагеря вряд ли пройдет. Но мне пора. Будь здоров, не кашляй. Добрый дзень, паважанае гаспадарства. Разам з вами Варвайская Астра, і гэта праходжанне гульні Сталкер Долина Шорохов. Модификация на гульню Сталкер Глич. Эх, Вовка. А ведь говорил я им, не лезь ты в эти пещеры. Оттуда ведь еще никто не возвращался. Ну да, жаль, конечно, парня. С другой стороны, понятно, зачем рисковал. Говорят, там артефакт какой-то жирный валяется. Так. Ну, вітаю. Бачиш, як буває, был Вовка і нет Вовки. Так, Дмитро Панадол. Што здарылася? Бачыш, вось, анамалія. Там пячора. З гэтай пячоры яшчэ ніхто не вяртаўся. Кажуць, мол, артефакт там нейкі жирны знаходзіцца. Вось і лезуць туды розныя. Воўка таксама вырашыў рызыкнуць. Няма больш Воўкі. Да, гэта не курорт, а я вось траіх сваіх сяброў шукаю. Труса балбеса дабывалага. Не сустракаў іх? Не бачыў. Ты ў Мутнага запытай. Калі уж хто сюды прылетаў, так міма ягонай базы не пройдзе. Вялікі дзякуй. Да побачення. Нет, не буду я с тобой говорить. Не? Ну, як хочешь. Так, значит, гэта у нас тут аномалия. Ага. И здесь тут повинна быть пячора. В принципе, я могу зараз сходить туда, так сказать, и реально взять. Мне же находится как быцем бы Велес, да. Детектор, в принципе, я могу туда завести. Тільки продачу. Ага, ось пячора. Так. Там 3 трупа бачу на міні-карті. Значить, це щось тут буде суть. Так, зомбі. Так, хлопчики, ви чого? Так, осторожно. Так, тут 3 трупа. Ой, артефакт. Раньше. Артефакт узел. Артефакт узел. Ой-ой-ой. Так. Зомби кудись пайшли. Ага, что я тут у яго взял? Значит, Чейзер 13. Угу. И КПК Вовки. Так, заувага. Угу. Значит, знайшов я фінале Сталкера, об якім казаў профессор Азёрскі. Дакладней той, што засталося ад Сталкера. Скапіраваў дадзеныя значэнні з ягонага КПК. Так, буду непадалёк, не забуду аддаць профессору. Осторожней трэба быць. Так, апошні запіс. Блин, для чаго сюды прыйшоў? Яшчэ гэтая анамалія.
амаль не выбрацца. Набліжаюся да тэлепорту, а ён узнікае ў іншым месцы. Такое уяўленне, што гэтая анамалія бачыць тое ж, што і я, хоць вочы зачыняй. Гуляе, блін, кошкі-мышкі са мною. Зомбі знішчыў, чапануў, аптэчак ужо не засталося. Мабыць, гэта фінал. Так, анамалія гэта... Гэта якая? Гэта вось гэтая? Ой. То бишь яна уходзіць. А што ў тых дзвюх сталкерах? Я ў прынцыпе. Так, як быццам бы бачыць мяне. То бишь. Ага. Бачыць мяне. Так, я зразумеў, як я ад вас збягу. Вось, як я збягу ад вас. Трэба было проста ззаду бяжаць. То бишь падказка знаходзілася ў самім паведамленні. Гэтым вось, ад воўкі. То бишь ён казаў пра тое, што анамалія як быццам бы бачыць. Яго, калі ён падыходзіць да яе. Вось. Вось і ўсё. Так, і што я маю цяпер? 2 АКМ. Ага. Добра. Значыцца, цяпер я могу ісці на базу. Ну, в прынцыпе, я думаю, на гэтым можна зафіналіць. На гэтую частку. Буду рабіць невялікія часткі для того, каб, так сказаць, можна было па некалькі штук выкладваць за дзень. Вялікі дзякую вам за прагляд. Да пабачэння.